Між мінулым і будучым мітрапаліт мінскі і заслаўскі Веніямін, патрыяршы экзарх усяе Беларусі, асвяціў памятны знак, усталяваны на месцы храма у імя усячэння галавы святого Іоанна Хрысціцеля ў Віцебску. Святыня 17 стагоддзя была моцна разбурана ў гады Вялікай Адчыннай вайны і не аднаўлялася. Зараз гэта тэрыторыя Віцебскага дзяржаўнага медуніверсітэта. Тут знаходзіцца медыцынская бібліятэка. На абрадзе асвячэння прысутнічалі кіраўнік вобласці Александр Суботін, архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дзімітрый, прадстаўнікі духавенства, рэктар, студэнты і супрацоўнікі ВДМУ. На цырымоніі адзначылі, што духоўнасць – важная складаючая падрыхтоўкі сучасных урачоў. Еще даже 5-10 лет назад было невозможно даже представить, что там или там будет устанавливаться храм. И даже здесь, вроде во внутреннем дворике медицинского университета, не исключено, что может в перспективе появиться и храм. Поэтому это такие, наверное, связующие нити, которые удерживают нас вместе, удерживают нашу связь с нашими предками, с нашей историей. Врач призван врачевать не только тело человека, ведь от настроения человека, от его внутреннего мира зависит, как идет процесс лечения, как он воспринимает рекомендации врача, насколько он им следует и так далее. И, конечно, взаимодействие церковь и медицина мы сможем гораздо больше сделать. Вопросы духовного воспитания молодежи – это, наверное, самая важная проблема в современном образовании, тем более в современном медицинском образовании. И, конечно, благодаря вот тому соглашению, которое между Министерством здравоохранения заключено и Белорусской православной церковью, оно во многом в свое время запустило вот такое тесное сотрудничество, потому что церковь все время поддерживала врачей. Пасля асвячэння памятнага знака мітрапаліт мінскі і заслаўскі Веніямін, патрыяршы экзарх усяе Беларусі, прыняў удзел у рэспубліканскіх боткінскіх чытаннях. Тэмай канферэнцыі ў Віцебскім медуніверсітэце сталі этычныя праблемы ў медыцыне, прафесійнае выгаранне. З дакладамі выступілі навукоўцы, прадстаўнікі духавенства і медыкі.